И вот скажите, кто нам даст зарплату, кто, что, как, январь, февраль, от кого что ждать? 3 месяцы калектыў даманаўскіх грыбаводаў амаль на самакіраванні. З пачатку года дырэктар прадпрыемства склаў паўнамоцтвы і пайшоў на заслужаны адпачынак. Супрацоўнікі ж яшчэ не стаміліся і жадаюць працаваць. У штаце засталося крыху больш за дзесятак чалавек, і ўсім патрэбен грашовы заробак. Жартуюць, на каларыйным самазабеспячэнні тут толькі мясцовы мышалоў, кот Мурзік. Работнікі ж захоўваюць рэшткі былой раскошы, грыбны матэрыял і надзеі, што светлыя часы на грыбныя градкі яшчэ вернуцца. Наш способ, она даже до сих пор пользуется. Еще мы до сих пор спрашивают. Мы не можем делать, вот даже грибов мы не можем наращивать таких объемов, как наращивали в 2015 году. Потому что у нас проблема, то пакеты заканчивались, то стяжек нет. Но все нужно деньги, на все финансирование. Да, нас никто не финансировал. Калісьці завод выпускаў тонны грыбоў, шыйтакі і вешанку. Для сучаснай медыцыны японскі грыб стаў сапраўднай сенсацыяй. Прамысловая вытворчасць шыйтакі ў Дамановичах была не толькі адзінай у Беларусі, але і ва ўсёй Еўропе. Бліжэйшая толькі ў Кітаі. Зараз большую частку вытворчасці прыйшлося замарозіць. На рэштках грыбной фермы ўсё яшчэ здымаюць уражай. В одном хранилище 8 секций, в каждой секции есть грибы. Нам первую волну дали вот эти грибы, потом мы их замочили. Вытворчасць японскага грыба, беларускае ноу-хау, тэхналогію распрацавалі вучоныя акадэміі навук. Шыйтакі тут растуць не ў зямлі, а ў спецыяльных блоках з апілак і мелу. У інкубатары патрэбная тэмпература і вільготнасць. Здымаць уражай можна шматразова. Спецыялісты тлумачаць, што для гэтага яшчэ трэба. Директор надо, деньги надо. В конторе у нас сейчас ни один бухгалтер. Все, нету ни инженера по технике безопасности. Не укомплектованы просто этот самый наш. Во-первых, нету руководства, во-вторых, нету денег. Завод хороший. Хотим работать. И, конечно, на этом заводе. Хотим, чтобы дали, конечно, зарплату. Да. Кіраваць грыбной справай аказалася больш складана, чым вырошчваць грыбы. Нядаўняя вытворчая рэарганізацыя тут, кажуць, пайшла не на карысць. Сначала здесь вообще был овощесушильный завод, потом была реорганизация, путем присоединения он стал комбинатом «Восток». 2010 года, наверное. Потом вот произошло отсоединение, его сделалось одно предприятие «Дамановичская грибная долина». Пытаннямі выратавання вытворчасці займаюцца заснавальнікі. Реорганизация произошла, да. Они входили в комбинат «Восток», потом они в 2005 году отделились, отошли как бы от комбината «Восток». Свой был расчетный счет и функционировали сами по себе. Их деятельности не так особо все сложилось. В данный момент, в настоящее время, занимаемся подбором руководителя предприятия. Данный процесс происходит медленно из-за специфики деятельности предприятия. В целях полной загрузки производственной мощности Дамановичская грибная долина подобраны и предложены варианты по сотрудничеству с предприятиями аналогичные направленности. И по заработной плате мы разбираемся и выплачиваем, мы помогаем, мы не отказываемся, помогаем сколько можем. Над дамановскім грыбным царствам павісла шекспіраўскае пытанне быць або не быць. Мясцовыя працаўнікі вельмі спадзяюцца, што хэпі-энд у гэтай грыбной гісторыі ўсё яшчэ адбудзецца. Ірына Драбышэўская, Александр Швыдакоў, Ігор Марышенко, тэлерадыёкампанія «Гомель».